180% декаднай нормы ападкаў у аўторак выпала ў Кіраўску. Як паведамляць у аблгідраметэацэнтры, гэта найбольшы паказчык у вобласці. Моцны дождж зафіксавана таксама ў Слаўгарадскім і Мсціслаўскім раёнах, дзе за некалькі гадзін выпала декадная норма ападкаў. У цэлым, азначаюць сіноптыкі, у аўторак дажджы прайшлі паўсюдна. Праўда, ападкі былі рознай інтэнсіўнасці, аб гэтым сведчыць і відэа, якім дзеляцца жыхары вобласці ў сацыяльных сетках, так і ў Магілёве і Бабруйску. Шмат дзе ліўнёўкі не спраўляліся з моцным патокам вады. Абласным цэнтры стыхіі нават патушыла вечны агонь. Па прагнозах сіноптыкаў, у апошні дзень чэрвеня на тэрыторыі Магілёўшчыны зноў вяртаецца спякота. У чацвер чакаецца да 30 градусаў цяпла, а вось ападкі прагназуюцца месцамі.